Старажытная эпоха, якую яшчэ называюць дагісторыяй, дапісьмовай гісторыяй, першабытна-абшчынным ладам. У нашым мінушанні яна ахоплівае працягды амаль у 100 тысячагоддзяў прамежак часу. Ад першага з'яўлення ў краі чалавека і да другой паловы першага тысячагоддзя нашай эры, гэта значыць пасля нараджэння Ісуса Хрыста. Такім чынам, гэта эпоха доўжыцца аж да пачатку ранняга сярэднявечча. З-за адсутнасці пісьмовых крыніц, звесткі пра найдаўнейшыя перыяды гісторыі Беларусі мы маем толькі з раскопак археалагічных помнікаў, стаянак, селішчаў, гарадзішчаў і могільнікаў. Навукоўцы-археолагі на падставе здабытых з зямлі рэчаў рэканструююць самыя розныя бакі жыцця першабытнага чалавека, яго заняткі, побыт, вераванні і нават часам і знешні выгляд. Заўважана, што ў асобныя перыяды старажытнасці для вырабу прылад працы і зброі людзі выкарыстоўвалі розны матэрыял. На падставе гэтага першабытная эпоха была падзелена на вякі – каменны, бронзавы і жалезны. Каменны век на Беларусі займаў каля 90 тысяч гадоў, на працягу якіх таксама адбываліся прыкметныя змены ў чалавечым жыцці. Таму ён, у сваю чаргу, дзеліцца на старажытны каменны век – палеаліт, ад грэчаскага палалёс – старажытны, літас – камень. Сярэдні каменны век – мезаліт, ад грэчаскага мезас – сярэдні. І новы каменны век – неаліт, ад грэчаскага нео – новы. Каменны век змяніўся бронзавым і жалезным, якія ў гісторыі чалавецтва займаюць адносна мізэрны прамежак часу, толькі 2,5 тысячагоддзі, але яны сталі падмуркам для развіцця ўсёй цывілізацыі. Першае пранікненне чалавека на тэрыторыю Беларусі, якое адбылося яшчэ ў палеаліце, супала з рэзкім пахаладаннем. На гарах Скандынавіі пачалі ўтварацца ледавікі таўшчынёй многія сотні метраў, якія раз-пораз насоўваліся на паўночную Еўропу, у тым ліку і на наш край. Вечная мерзлата скавала зямлю, якую пакрывала тундравая і халодна-стэпавая расліннасць. Распаўсюдзіліся жывёлы прыледавіковай зоны, сярод якіх вылучаліся валасаты насарог і паўночны слон – мамант. У некаторых месцах паўднёва-ўсходняй Беларусі знойдзены аднолькавыя камянёвыя вырабы архаічнага выгляду, якія датуюцца ад 100 да 35 тысячагоддзяў да нашых дзён. У гэты час Еўропу засялялі людзі даволі прымітыўнага тыпу – неандэртальцы. Аднак яны ўжо маглі вырабляць з крэмню прылады працы, валодалі членападзельнай мовай, пастаянна карысталіся агнём, таксама будавалі сховы жытлы. Менавіта неандэртальцы і рабілі спробы асвоіць непрыветныя абшары узбярэжжаў Дняпра, Сажа і Прыпяці. Несумненнае сведчанне сталага засялення першабытным чалавекам паўднёвай Беларусі адносяцца да перыяду ад 24 до 21 тысячы гадоў да нашай эры, калі тут з'явіліся людзі сучаснага тыпу – краманьёнцы. Да гэтага часу адносяцца рэшткі доўгачасовых паселішчаў стаянак, што захаваліся пад тоўшчамі земляных адкладаў у Юравічах Калінкавіцкага і каля Бердыжа Чачэрскага раёну. Каля 18 тысячагоддзяў назад ледавік дасягнуў раёнаў сённяшніх Гродна, Вілейкі і Оршы. На Беларусі усталявалася настолькі непрыемныя кліматычныя ўмовы, што край зноў цалкам абязлюдзеў. Аднак у хуткім часе пачалося імклівае пацяпленне, і праз 3 тысячагоддзі лёд пачаў адступаць ад нашага паазер'я. Узгоркі і раўніны краю зазелянелі тундравай расліннасцю і запоўніліся статкамі паўночных аленяў. Склаліся спрыяльныя ўмовы і для чалавечага існавання. Першымі прыйшлі родавыя абшчыны паляўнічых на паўночных аленяў, згрупаваныя ў плямёны. Рэшткі іх жыццядзейнасці, жытлы, прылады працы, а таксама пахаванні, якія вызначаюцца ўзаемападабенствам, існавалі на пэўнай тэрыторыі і ў акрэсленым прамежку часу. Вучоныя аб'ядноўваюць у
археалагічнай культуры такіх людзей. Лічыцца, што такія культуры маглі адпавядаць плямёнам з блізкай мовай або падобнымі дыялектамі. Старажытнейшымі з гэтай хвалі засялення тэрыторыі Беларусі былі плямёны лінгбійскай. Яны названы пастаянцамі мясцовасці Лінгбі ў Даніі, дзе яны былі ўпершыню знойдзены. І грэнскай, па ўрочышчы Грэнскай каля вёскі Ворнаўка на Крамяншчыне в Гомельскай обласці. Вось ад такіх культур. Першыя прыйшлі з тэрыторыі Польшы 12 тысячагоддзяў назад і занялі значную частку заходняй Беларусі і паўднёва-заходняй Літвы. Другія, прыкладна ў гэты ж час, а можа нават крыху раней, прасунуліся на наша Падняпров'е з поўдня, з Украіны. Некалькі пазней, у канцы позненелітычнага часу, у заходняй і цэнтральнай Беларусі і на суседніх тэрыторыях Польшы, Украіны і Літвы запанавала насельніцтва свідарскай культуры, пастаянцы ў мясцовасці Свідры Велькі пад Варшавай. Свідарцы адыгралі вялікую ролю ў далейшым гістарычным развіцці земляў як Беларусі, так і паўднёва-ўсходняй Прыбалтыкі. Вымушаныя часта перамяшчацца ўслед за міграцыямі паўночных аленяў, людзі канца палеаліту закладалі на зручных прыбярэжных участках, часам непадалёку ад бродаў, кароткачасовыя сезонныя пасяленні-стаянкі, дзе будавалі лёгкія жытлы тыпу сібірскіх чумаў. Яны удасканалівалі крамянёвыя вырабы, сярод якіх асабліва шмат было разцоў. Шырока выкарыстоўваліся рогі і косткі, з якіх майстраваліся пераважна сякеры і гарпуны. Апошнія ў асноўным ужываліся як паляўнічая зброя. Пры раскопках стаянак сустракаюцца чаранковыя ліставідныя наканечнікі стрэл. Гэта сведчыць пра з'яўленне і распаўсюджванне лука, які стаў эфектыўнай дальнабойнай зброяй пры паляванні. Лук быў першым механічным прыстасаваннем, якое вынайшаў чалавек. Дзякуючы яму магла весціся не толькі калектыўнае загоннае паляванне, але і індывідуальная здабыча дзічыны. Каля 10 тысячагоддзяў назад ледавік растаў нават у Скандынавіі. З канцом ледавіковай эпохі кончыўся і палеаліт. Пачаўся сярэднекаменны век, мезаліт. Клімат усё больш лагодняў і к канцу мезаліту 6 тысячагоддзяў назад стаў нават цяплейшы, чым зараз. Край пакрыўся лясамі, дзе было шмат дзічыны. Тысячы азёр поўніліся рыбай, балоты сталі птушыным раем. Паўночныя алені, прызвычаныя да холаду, адвандравалі на поўнач. За імі атышла і частка мясцовага насельніцтва. Рэшта ж засталося, дастасоўваючыся да новых умоў у лясной зоне. Пачалі паляваць на лясную і балотную жыўнасць, лавілі рыбу, для чаго выкарыстоўвалі не толькі вуды, гарпуны і розныя пасткі, але і сеткі. З дрэва выдзёўбваліся чоўны. У сярэдні каменны век, асабліва ў яго канцы, адбыўся росквіт збіральніцтва дароў прыроды. У сярэдзіне мезаліту на землі Беларусі з поўдня і паўднёвага захаду пачало перасяляцца новае насельніцтва, якое карысталася прыладамі працы, састаўленымі з дробных рэтушаваных крамянёў, так званых мікралітаў. Ужывалі і буйныя крамнёвыя вырабы, найбольш сякеры. З позняга палеаліту паходзяць толькі 2 паселішчы, пакуль што выяўлены археолагамі на паўднёва-ўсходнім ускрайку Беларусі. У канцы палеаліту і ў мезаліце наш край нарэшце быў заселены цалкам, праўда, пакуль што па берагах буйнейшых вадаёмаў. На Дняпры, Прыпяці, Нёмане, іх значных прытоках знойдзены дзясяткі стаянак гэтага часу. У неалітычны час ужо праяўляецца нераўнамернасць у развіцці асобных рэгіёнаў. На поўдні раней з'явілася вытворчая гаспадарка, земляробства, жывёлагадоўля, прышліфаваныя, а затым і цалкам згладжаныя сякеры, жніўныя нажы, трохкутныя наканечнікі стрэл. На поўначы, на працягу ўсёй эпохі, дамінавалі традыцыйныя для лясной зоны формы прысвоюючай гаспадаркі. Тут жа з-за адсутнасці мясцовых радовішчаў крэменю асабліва шырока апрацоўвалі косць і рог, з якіх выраблялі наканечнікі стрэл, кінжалы, гарпуны, рыбацкія кручкі, шылы, рубячыя прылады, а таксама упрыгажэнні, падвескі з зубоў жывёл і розныя арнаментаваныя пласцінкі.
Найбольш важнымі дасягненнямі першабытных людзей былі асваенне агню, а таксама выраб востраканцовых прылад, каменных сякер, прымітыўных коп'яў, разцоў і скрабкоў. Асноўным заняткам краманьёўцаў было загоннае паляванне, асабліва на мамантаў. З костак гэтых жывёл, жэрдак і скур яны будавалі доўгачасовае жыллё з агнішчамі пасярэдзіне. Запасы ежы яны захоўвалі ў ямах, выкапаных у вечнай мерзлаце. Цела сваё пакрывалі скураной вопраткай, што было неабходна ў суровым клімаце. Тагачасныя людзі выраблялі разнастайныя прылады працы і зброю, драўляныя дзіды, да якіх часам мацаваліся крамянёвыя наканечнікі, крамянёвыя скрабкі для апрацоўкі скур, разцы для работы па косці, нажы, праколкі. Некаторыя вырабы, асабліва іголкі, былі касцяныя. Пераважна з косці вырабляліся ўпрыгажэнні для цела і вопраткі. Незаменным матэрыялам для вырабу прылад працы быў крэмень. Крэмнездабываючыя шахты на Беларусі вядомыя каля пасёлка Краснасельскі Ваўкавыскага раёна на ўзбярэжжах ракі Рось. Большасць мясцовых гарняцкіх выпрацовак, а іх археолагі выявілі многія сотні, уяўляюць сабой вертыкальныя калодзежы глыбінёй у сярэднім 2-3 метры. Прабіўшыся праз крэйдавую тоўшчу і натрапіўшы на залежы крамянёвых камянёў канкрэцыі, старажытныя шахцёры пачыналі распрацоўваць іх пячорападобнымі падбоямі. Блізка размешчаныя выпрацоўкі нярэдка злучаліся праходамі-штрэкамі. Капанне шахтаў і здабыча крамянёвай сыравіны адбывалася з дапамогай розных прыстасаванняў. Напрыклад, рагавых інструментаў, драўляных і касцяных лапат, кошыкаў, мяхоў і лесвіц. Здабытая сыравіна апрацоўвалася ў размешчаных побач майстэрнях. З яе выраблялася мноства дасканалых сякер, якія шляхам абмену распаўсюджваліся па ўсім паўночным захадзе Беларусі. У канцы эпохі ўжо вырабляліся шліфаваныя каменныя прылады працы. Краснасельскія шахцёры валодалі зачаткамі геалогіі, выкарыстоўвалі эканомныя і бяспечныя прыёмы праходкі пароды. Яны валодалі высокім майстэрствам расколу, аббіўкі і даводкі рэтушавання крамянёвых вырабаў. Краснасельскія шахты унікальнейшы помнік нашай першабытнасці, адзіныя на ўсім усходзе Еўропы. У 4 тысячагоддзі да нашай эры жыхары Беларусі навучыліся ляпіць гліняны посуд, які прызначаўся для гатавання ежы і захоўвання яе запасаў. Плямёны, што ў раннім неаліце засялялі тэрыторыю Беларусі, карысталіся вастрадонным посудам, аздобленым штампаваным арнаментам. Выяўляецца блізкасць і ў крамянёвым інвентары. Гэта сведчыць, што яны былі між сабою родасныя. Матэрыяльныя сляды іх жыцця археолагі аб'ядноўваюць у шэрагі культур. Запад Беларусі засялялі плямёны нёманскай культуры, усходняе Палесе – Дняпроўска-Данецкай, Магілёўшчыну і поўнач Гомельшчыны – верхнедняпроўскай культур. У Пазер'і панавалі носьбіты нарвенскай культуры. Назва гэтай культуры пастаянцы каля горада Нарва ў Эстоніі. Гэтыя археалагічныя культуры распаўсюджваліся і на суседнія тэрыторыі, паўночную і цэнтральную Украіну, паўднёвую ўсходнюю Прыбалтыку, некаторыя в обласці захаду еўрапейскай Расіі. У 3 тысячагоддзі да нашай эры у размераным гістарычным працэсе на тэрыторыі Беларусі наступілі радыкальныя змены. На ўзбярэжжы азёр і рэк нашай поўначы з-пад далёкай фінскай затокі прасочваюцца групы насельніцтва з кругладонным таўстасценным посудам, якіх лічаць далёкімі продкамі сённяшніх эстонцаў. Праўда, находнікі былі нешматлікімі і праз некалькі стагоддзяў былі асіміляваныя, надаўшы, аднак, мясцовай культуры своеасаблівасць. Прыкладна ў гэты ж час на захад Беларусі з тэрыторыі Польшчы пранікае насельніцтва цэнтральнаеўрапейскіх культур, якое валодала даволі развітымі формамі земляробства і жывёлагадоўлі. З іх з'яўленнем распачынаецца і мясцовая горназдабываючая справа. Уплыў прышлага люду быў адчувальны і спрычыніўся да далейшага развіцця позняне-неалітычнага насельніцтва берагоў Нёмана і верхняй Прыпяці. А пад Дняпрою адчуваліся ўплывы з волга-окскага міжрэчча. Аднак тут, як і на ніжняй Прыпяці, мясцовае насельніцтва стойка трымалася з спрадвечных традыцый.
У новакаменным веку паселішчы стаянкі сталі большымі па памерах і шматлюднейшымі. Пра апошняе сведчыць тоўстае напластаванне гумуснай зямлі з чарапкамі посуду, каменнымі вырабамі, вуголем ад вогнішчаў, з рэшткамі паземных драўляных жытлаў. На сухіх поплаўных грудах або на ўчастках надрэчных тэрас, пры рыбных старыцах і затоках, у прывусцях прытокаў стаянкі нярэдка ўтваралі скапленні. Любімымі мясцінамі пасялення жыхароў поўначы былі нізкія азёрныя берагі непадалёку пратокаў. З часам, з увільгатненнем клімату, такія стаянкі затапіліся, а затым пакрыліся тарфянымі адкладамі. Пад торфам у бескіслародным асяроддзі захаваліся не толькі рэчы з камення і апаленай гліны, але і вырабы з рога, костак і дрэва. Такія тарфянікавыя стаянкі з'яўляюцца невычэрпнымі скарбонкамі інфармацыі для археолага. Заняткі людзей каменнага веку былі звязаны з вядзеннем прысвойвальнага ці спажывецкага віду гаспадаркі. Пры ім першабытны чалавек браў ад прыроды ўсё ў гатовым выглядзе. На працягу каменнага веку адбылося некалькі наступленняў ледніка. На тэрыторыі, якая засталася свабоднай ад ледзянога покрыва, пасля адступлення ледніка людзі займаліся збіральніцтвам каранёў, клубня, а пасля пацяплення таксама рыбалоўствам, лоўляй птушак, зборам мёду дзікіх пчол. У неаліце, 4-м тысячагоддзі да нашай эры, у нашым краі пачалі распаўсюджвацца прынцыпова новыя формы гаспадарання – земляробства і жывёлагадоўля. Праўда, у адрозненне ад паўднёвай і заходняй Еўропы, на Беларусі земляробства і жывёлагадоўля засвойваліся і распаўсюджваліся трошку запаволена. Таму што ў азёрнай і лясной Беларусі і без іх працяглы час хапала спажывы з палявання, рыбалоўства і збіральніцтва. Позненеалітычныя жыхары Беларусі гадавалі кароў, свіней, авечак, коз і коней. Сторажам пры статку і паселішчы быў свойскі сабака. Земляробства, да якога прыйшлі ад збіральніцтва, пачаткова было матычным. Асноўнай зброяй працы служыла матыка. Першыя палеткі былі невялікія. Яны знаходзіліся на выграных сярод зараснікаў і апрацоўваліся палкамі або матыкамі. Вырошчваўся пераважна ячмень. Потым земляробства стала падсечна-агнявым ці лясным. Падсека – гэта ачышаная ад дрэў лясная дзялянка. Старажытныя людзі высякалі сякерамі лес, выкарчоўвалі і палілі пні, а попел выкарыстоўвалі ў якасці ўгнаення. Зямлёні апрацоўвалі бараной сукаваткай. Для збору ўраджаю выкарыстоўвалі сярпы, муку атрымлівалі на зерняцерках. Для захоўвання збожжа і малака ад разведзеных жывёл рабілі пласкадонны гліняны посуд. У жалезным веку земляробства стала ворным. Выкарыстоўвалася рала з жалезным сашнікам, наканечнікам. Паступова распаўсюдзіліся такія хатныя промыслы, як прадзенне і ткацтва. Новыя формы гаспадарання значна папаўнялі запасы харчавання чалавека, рабілі яго больш незалежным ад прыроды. Усё гэта вяло да павелічэння колькасці жыхароў, а часам і да перанаселенасці і міграцыі ў пошуках урадлівейшых глеб. Краманьёнцы былі арганізаваныя ў родавыя абшчыны, што аб'ядноўвалі ў асноўным кроўных родзічаў. Важнае значэнне ў жыцці рода мела жанчына-маці, пра што сведчаць знаходкі жаночых статуэтак. Але ўзрастанне ролі мужчынскай працы пры занятках жывёлагадоўляй і падсечна-агнявым земляробствам у бронзавым веку абумовіла пераход ад мацярынскай родавай абшчыны, матрыярхату, да бацькоўскай родавай абшчыны, патрыярхату. Патрыярхат таксама называюць вялікай патрыярхальнай сям'ёй. Час бронзавага веку пачалося паступовае пранікненне на тэрыторыю Беларусі індаеўрапейцаў.
шматлікіх плямёнаў жывёлаводаў качэўнікаў, якія жылі першапачаткова ў Малой Азіі па суседстве з краінамі старажытнага ўсходу. Індаеўрапейцаў часам называюць арыйцамі ад назвы Арыі, як іменавалі сябе некаторыя з гэтых плямён, што рассяліліся на тэрыторыі Ірана і дасягнулі нават Індыі. Лічаць, што індаеўрапейцы былі вынаходнікамі кола, таму што вялі качавы лад жыцця. Для вырабу колаў з цэльнага кавалка дрэва яны выкарыстоўвалі медныя і бронзавыя прылады працы. Гэтыя прылады працы былі больш зручнымі ў параўнанні з каменнымі. У час рассялення на тэрыторыі Еўропы ў выніку асіміляцыі індаеўрапейцаў з мясцовым насельніцтвам узніклі племянныя аб'яднанні германцаў, славян і балтаў. Балцкія плямёны, якія сталі продкамі сучасных літоўцаў і латышоў, на рубяжы 3-2 тысячагоддзяў да нашай эры пачалі паступова асвойваць і тэрыторыю Беларусі. Так, у пачатку 2-го тысячагоддзя да нашай эры жыхары Беларусі пазнаёміліся з першымі металічнымі рэчамі, спачатку меднымі, а затым і бронзавымі. Такім чынам, у нашай першабытнай гісторыі наступіў бронзавы век, які працягваўся амаль 1,5 тысячагоддзя. Аднак цэнтры старажытнай металургіі знаходзіліся далёка, таму медных і бронзавых вырабаў у край трапляла мала і цэніліся яны вельмі высока. Гэта былі пераважна ўпрыгажэнні. Сустракаліся таксама сякеры, наканечнікі дзідаў, далоты і цяслы. Таксама былі шылы, зрэдку нават мячы. Пераважная ж большасць прылад працы і зброі па-ранейшаму выраблялася з крэмню. Больш таго, у яго апрацоўцы былі зроблены ўдасканаленні. Наносілася доўгая струменьчатая гравіроўка, ад чаго рэжучыя і колючыя краі рабіліся асабліва вострымі. У бронзавым веку шырока распаўсюдзіліся ўмельства шліфаваць камень і высвідроўваць у вырабах з парод земляных атуліны для рукаятак. Амаль па кожным паселішчы гэтага часу можна знайсці сякеры-кліны, сякеры і матыкі са свідраваннямі, таксама булавы. Свідравальны станок стаў другім пасля лука механізмаў, які вынайшаў чалавек. Адной з самых характэрных адзнак бронзавага веку на Беларусі стала паўсюднае з'яўленне пласкадоннага глінянага посуду. Значыць, у інтэр'еры жытлаў ужо былі дашчатыя палы і сталы, а таксама агнішчы з роўным чэранем. Посуд стаў разнастайны. Ядомы гаршкі, збаны, міскі, кубкі, цадзілкі. Гэта сведчыць аб росце побытавай культуры. У 7-6 стагоддзі да нашай эры у гісторыі старажытнага грамадства Беларусі наступіла новая і надзвычай важная эпоха – жалезны век. Ён пачаўся са здабычы жалеза з балотнай і лугавой руды. Гэта сыравіна была шырока распаўсюджана, а яе перапрацоўка ў невялікіх домніцах не ўтварала складанасці. Таму жалеза хутка і амаль цалкам выцесніла камень. Менш жа і бронзу пачалі выкарыстоўваць амаль выключна для ўпрыгажэнняў. Разнастайныя і эфектыўныя прылады працы, металічная зброя, развіты жывёлагадоўля і пацечна-агнявое земляробства паскорылі гаспадарчае і грамадскае развіццё. Назапашваюцца багацці. Лішак прадуктаў ідзе на абмен. На Беларусь траплялі імпартныя тавары з далёкіх краёў, з грэка-рымскага прычарнамор'я, ад кельтаў цэнтральнай Еўропы. У сваю чаргу, наш край быў важным пасрэднікам у гандлі прыбалтыйскім бурштынам. Абмен быў пераважна натуральным, рэч за рэч. Аднак у якасці грошай маглі абарачацца і грэчаскія, і рымскія манеты, асобныя знаходкі якіх і цэлыя скарбы трапляюцца на Беларусі. Земляробства і жывёлагадоўля, першабытная металургія і крэмнездабыча спрыялі зараджэнню маёмаснай няроўнасці.
Назапашванне пэўных багаццяў, імкненне валодаць самымі ўрадлівымі землямі або крамянёвымі радовішчамі вялі да пашырэння міжплемянных узброеных сутычак, якія маглі перарастаць у зацятыя і працяглыя войны. Стваралася зброя, прызначаная не на звера, а на чалавека: мячы, баявыя сякеры, шыпастыя наканечнікі стрэл. Ужо ў раннебронзавых пахаваннях Дняпроўя сустракаюцца надзвычай багатыя пахаванні мужчын-ваяроў з вялікай колькасцю медных і бронзавых рэчаў, з імпартаванымі бурштынавымі і шклянымі ўпрыгажэннямі. Пры жыцці нябожчыкі відавочна займалі выключнае становішча сярод суплеменнікаў. Яны маглі быць першымі сярод старэйшын, военачальнікамі, мелі пэўную ўладу ў акрузе. Сімваламі такой улады маглі з'яўляцца каменныя булавы. Усё гэта дае магчымасць гаварыць аб існаванні сталага патрыархальнага ладу і зараджэнні родаплемянной арыстакратыі. Бронзавы век – час узнікнення першых дзяржаў у міжземнамор'і. Як бачым, і на Беларусі існавалі элементы пераддзяржаўнай грамадскай арганізаванасці. Жыхары познепалеалітычных стаянак выпрацавалі сістэму рэлігійных вераванняў, звязаных пераважна з паляўнічай магіяй, жаночай плоднасцю, уяўленнямі пра замагільнае жыццё. Мастацтва ў старажытнасці было непарыўна звязана з рэлігіяй. Па разрозненых і нешматлікіх знаходках, што трапілі ў рукі археолагаў, можна ўзнавіць некаторыя асаблівасці светапогляду людзей неаліта, іх вераванняў, мастацкіх схільнасцяў, а таксама рысы сацыяльнай арганізацыі. Рэлігійныя вераванні, як і светапогляд цалкам, па-ранейшаму вызначаліся залежнасцю чалавека ад ляснога і воднага асяроддзя, якое было крыніцай існавання. Адсюль браліся вытокі культаў звяроў і птушак. Пра гэта сведчаць знаходкі касцяных статуэтак ласёў, змей, чарапах. Асабліва былі распаўсюджаны пластычныя і гравіраваныя выявы качак. Мабыць, яшчэ з каменнага веку паходзяць міфы аб сусветным патопе або аб сувязі качкі і качынага яйка з пачаткам свету. На абломку неалітычнага гаршка з Юравіч, Калінкавіцкага раёна, выгравіраваны выявы качкі і героя як раўнапраўных дзеючых суб'ектаў аднаго з такіх міфаў. Культ качкі, а таксама бусла сярод беларусаў захоўвалася да навейшага часу. Роды і цэлыя плямёны вялі свае паходжанне ад гэтых і іншых стварэнняў, лічылі іх сваімі татэмамі. Існаваў і культ продкаў. Найбольш слаўныя з іх з часам трансфарміраваліся ў духаў ахоўнікаў, а затым і ў божаствы. Іх скульптурныя выявы выразаліся з дрэва і косці. Знамінальна, што усеяны мужчынай, і гэта зразумела. Менавіта ад мужчыны паляўнічага залежаў дабрабыт роду і нават яго існавання. Вера ў жыццё на тым свеце знаходзіла сваё адлюстраванне ў пахаваннях. Праўда, большасць неалітычных плямён Беларусі практыкавала пахавальныя абрады, якія не пакідалі слядоў магіл. Позне-неалітычныя ж прышлае насельніцтва з-пад Віслы, як сведчыць адкрыцці на Гродзеншчыне і ў Польшы, памерлых хавалі ў ямах, нярэдка абстаўленых каменнымі плітамі. У такія дамоўкі нябожчыкам складалі і ахвяры, упрыгажэнні, посуд забітых жывёл, а часам і людзей. Знаходкі на стаянках і ў пахаваннях арнаментаваных вырабаў, падвесак з зубоў жывёл і людзей сведчаць, што шэрагу прадметаў надаваўся магічны сэнс. У бронзавым веку новыя формы гаспадарання, з'яўлення прышлага насельніцтва вялі да змен і ў духоўным жыцці. У пачатку эпохі памерлых пачалі хаваць у магільных ямах, нярэдка насыпаючы над імі курганы. З сярэдзіны другога тысячагоддзя да нашай эры, пад уплывам земляробча-жывёлагадоўчых культаў, звязаных з абагульненнем сонца і агню, як жыватворных сіл, распаўсюджваецца звычай спальвання нябожчыкаў. Гэты звычай на Беларусі пратрымаўся больш за 2,5 тысячагоддзі, аж да ўсталявання хрысціянства. На некаторых стаянках знойдзены рэшткі адмысловых бажніц. Культавыя абрады ў іх ужо маглі практыкаваць прафесіяналы, язычніцкія святары.
Рухомае, часта неуладкаванае жыццё як позняга палеаліту, так і мезаліту адлюстроўвалася ў характары першабытнага мастацтва. З біўня маманта выразалі фігуркі людзей і птушак. Гэтыя касцяныя вырабы пакрываюцца ломанымі трывожнымі лініямі арнаментаў. К канцу мезаліту з развіццём большай аседласці мастацкі стыль набывае больш размераны і спакойны характар. Многія прадметы, сведчанні рэлігійных вераванняў вылучаюцца высокімі мастацкімі вартасцямі. Асабліва гэта датычыць статуэтак. Некаторыя з іх настолькі дасканалыя, што могуць лічыцца скульптурнымі партрэтамі нашых далёкіх продкаў. Уражваюць гармонія і арнаменты на гліняным посудзе. У бронзавым веку працягвала развівацца мастацтва. Багатымі арнаментамі пакрываўся посуд, у тым ліку і магічнымі фігуркамі плоднасці, агню і нябесных свяціл, трохкутнікамі, крыжамі, нават свастыкамі. Пашыраны былі ўпрыгажэнні з костак, бурштыну, медзі. Удзялялася ўвага дасканаласці формы і аздабленню прылад працы і зброі.